Пятрусь броўка, а хіба ёсць, што забываюць? Ляжыць салдат ля пераправы, каля маленькае ракі. Ляжыць салдат вялікай славы, крывёй здабытай навякі. Шуміць над ім гушчар зялёны, плывуць аблокаў караблі. Ён паў, пазбавіўшы палону, вось гэты кут сваёй зямлі. І лес ва ўзорах журавіных, і луг з расяною травой, і тыя светлыя хаціны, што сталі дружна над вадой, і сад шумлівы над прадвесні, і піянерскія кастры. Ляжыць салдат і чуе песні, што не сціхаюць да зары. Ляжыць і сніць ён аб народзе, якому шчасце вольна жыць. І рады ён, калі прыходзяць, хоць зрэдку з ім пагаварыць. Калі сцяжыначка малая не зарастае да яго. А хіба ёсць, што забываюць выратавальніка свайго?